Еўрарадыё.фм. Прывітанне, ў эфіры штотыднёвая праграма Еўрарадыё і партала Белбіз «Стартапніца». Сёння пры мікрафоне Наста Бойка, таксама пастаянная госця «Стартапніцы» Юлія Няхай. Привет. І наша сённяшняя госця Ніна Лабковіч, выканаўчая дырэктарка сеткі бізнес-анёлаў Беларусі. І ў верасні Ніна з'ездзіла па праграме Community Connections у ЗША. І сёння яна нам распавядзе, там што цікавага было, што яна даведалася цікавага, куды трапіла. І вось першае пытанне: што такое ўвогуле Community Connections і як вы па гэтай праграме трапілі? Прывітанне ўсім. Так, сапраўды, Community Connection — гэта вельмі цікавая прафесійная стажыроўка, якая падтрымліваецца USAID, і Беларусь, здаецца, адзіная краіна з СНД, якая засталася ў гэтай праграме. Вельмі цікава. Карацей, ёсць розныя тэмы. Гэта можа быць сацыяльнае прадпрымальніцтва. Наша тэма была «Жанчыны ў бізнесе». Вялікі конкурс, наколькі я разумею, таму што шмат знаёмых казалі, што падавалі свае заяўкі, ну, але ж не атрымалі станоўчага выніка. Вось, а нас выбралі 10 жанчын, все зусім розныя. Каб вы разумелі, у нас былі такія тэмы, як мода, адукацыя дзіцячая, вопратка, ритейл, інвестыцыі. Ну, каб гэта зусім настолькі рознае, піар. Ну, і у кожнай жанчыны былі розныя тэмы? Розныя бізнесы, розныя, гэта менеджеркі розных накірунках у бізнесе, гэта ўладальніцы бізнесаў. І таму задача нашых каардынатараў была не зусім лёгкая: зрабіць так, каб кожны атрымал веды і задаволіць прафесійна кожную з нас. Вось, значит, гэта 3 тыдні у Злучаных Штатах. Вельмі цікава, просто ўражанне самыя розныя, але 100% станоўчыя. Мы потрапілі у Паўночную Караліну. Паўночная толькі называецца, гэта вельмі гарячы штат, там было вельмі горача, цудоўнае надвор'е, з аднаго боку горы, з іншага акеан. Так, гэта быў мой першы асабісты акеан у жыцці. Вось, акулы былі далёка, вельмі цёпла, прыгожа. Вось, і 3 тыдні мы вучыліся. 3 тыдні мы жылі у амерыканскіх сем'ях по два чалавекі. Мне пашанцавала, таму што у нас было две сям'і, розны вопыт, таму што адні былі рэспубліканцы, а другія такія яры дэмакраты. Мы атрымалі веды і погляды зусім розных Ну, бакоў. улічваючы яшчэ, што зараз у ЗША у палітычным плане адбываецца. Просто Паўночная Караліна, яна такая, гэта маятнік, ад якога таксама шмат што залежыць. Яны ніколі не бываюць упэўнены, што будзе такі ці такі вынік, і это вельмі все цікава. Але якія ўсё ж такі палітычныя погляды, яны больш уплываюць развіццю стартапаў і прадпрымальніцтва, на твой погляд? Розныя, ведаеш, таму што у прынцыпе, як бы дэмакратычная партыя, она больш такая flexible, да, она больш гибкая ў гэтым пляне, але ж, ну, дэмакраты, яны прабачце, Рэспубліканцы. рэспубліканцы маюць больш грошаў, скажем так, у агульным сэнсе. То есть не будзем давацца зараз там розныя дэталі, але ж зараз рэспубліканцы, яны у руля, таму гэта пэўны накірунак у эканоміцы. Гэта тое, што мы ўбачылі зараз. Давайте скажем, то прыкладна 10 гадоў таму Паўночная Караліна, она не была такой развітой, як зараз. Зараз гэта такое месца, куды найбольшая колькасць унутранняй міграцыі праходзіць у Паўночнай Караліне. Але ж большасць насельніцтва, яна такая сталая. Там людзі просто ўзроста 55 плюс гадоў, і яны вельмі актыўныя. І каб вы разумелі, там тры універсітэта, якія паміж сабой, ну, Камунікуюць. Ну, яны как бы, яны сябруюць насамрэч, але ж яны разумеюць, таму што там у них плацяць грошы за навучанне, таму яны трэба павінны быць Канкуруюць. просто суб. Вось. Ну, давайте скажем, канкуруюць. Вось. І гэта triangle, так называемый, да, у іх таксама ёсць исследовательские всякие розныя там навуковыя штуки, у них бібліятэка такая, якую я вперше в сваім жыцці бачыла, наколькі все інавацыйна зроблена. І І вось гэтыя універсітэты, яны як бы такая аснова, да, яны падмурак, каб для эканомікі штата. А можаш Вось. крышачку расказаць пра стасункі паміж універсітэтамі і бізнес-суполкай? Колькі Гэта цесна адно з самых галоўных інсайтаў, які я атрымала, то, як падтрымліваюць універсітэты, увогуле вось дзяржава, грамадства, універсітэты і бізнес, вось гэта такі моцныя адносіны, што навукоўцы, яны падтрымліваюць інвестараў, яны падтрымліваюць бізнес-анёлаў, яны падтрымліваюць прадпрымальнікаў, каб тыя падтрымлівалі Падтрымлівалі іх. стартапы, маленькія кампаніі, яны робяць для іх розныя исследования. Універсітэты, яны супрацоўнічаюць настолькі шчыльна, просто яны запрашаюць прадпрымальнікаў, яны вось гэта shadow, калі студэнты ўжо з першых курсаў, спачатку самага, яны працуюць на іншых, там ходзяць на стажыроўку, все што заўзгодна, яны з гэтымі вялікімі, сапраўды вялікімі кампаніямі, яны ў них атрымліваюць досвед. І калі вы сканчаеце універсітэт, вы сапраўды спецыяліст, у вас столькі скілов, той, что прям, ну, это не тэарэтычныя веды, гэта то, что у вас ёсць в ваших руках. І гэта адно з галоўных такіх уражванняй. А ў Беларусі вось ёсць хаця б крыху падобная аналогія супрацы бізнеса і універсітэта? Ведаеце, што мы якраз у гэтым годзе спрабавалі з Беларускім дзяржаўным універсітэтам, факультэтам эканомікі распрацаваць вось такую праграму, каб нашы сябры сеткі бізнес-анёлаў Беларусі, яны былі вось тымі лектарамі і тымі спікерамі, да. Не хочется казаць каб пра тэорыю, хочется каб, казаць пра, каб тыя людзі, якія прыйшлі, разабралі кейсы розныя і показалі, что такое венчурное фінансаванне, хто такі стартап, як его адрозніць ад звычайнага бізнеса, як не баяцца просто ўстаць і нешта пачаць рабіць, а не просто думаць: «Ну, мабыць, ну, я, мабыць, не такі, а у меня не хапае ведаў, а вось зараз праз год, а вось зараз праз два, а вось зараз наступным месяцам». І Што ў вось, выніку атрымалася? Я думаю, ну, у нас нашы анёлы, яны не заўсёды яшчэ гатовыя столькі часу даваць на такую ментарскую працу, і гэта сапраўды шмат чаго, там трэба і запісы рабіць, і прыходзіць на заняткі, все. Але ж у нас ёсць жадачы, і меня вельмі, вельмі это радует. А як універсітэт увогуле ставіцца? То бок яны адкрытыя для такіх прапаноў ці не вельмі такое вялікае жаданне? Ну вось БДУ, гэта я могу казаць, што гэта станоўчы такі как бы узор. БНТУ таксама, у них ёсць, вы ведаеце, у них есть інкубатор, в якім есть больш хардверныя медычныя стартапы. Таксама мне вельмі падабаецца, як они працуюць. Ну, ведаеце, патрэбен час. Давайте зробім параўнанне: наша венчурнае фінансаванне, увогуле як бы стартап сістэма, яны 8-9 гадоў, а у Штатах 80 плюс. Ну, то есть, то бок вы разумееце, что я уже, мы размаўлялі з Юлей до гэтага, что самы мой такі пазітыўны інсайт был тое, что мы ўсё робім правильно, слушна, мы просто маладыя, нам в правильном накірунку ідзем, мы правильно шмат чаго робім. І вось адтуль я таксама привезла такія простыя інструменты, якія, каб ровар зноў не выдумляць, які мы будзем які мы будзем карыстацца тут, каб рабіць, развіваць наша. Што гэта, напрыклад? Ой, вельмі такія узкапрафесійныя рэчы, якія, ну, я не ведаю, колькі слухачам нашым гэта будзе зразумела, цікава. Ну, калі Цікава, гэта самае можна так галоўнае. на пальцах растлумачыць. Ну, можна. Напрыклад, разумееце, каб пайплайн, то бок варонка, якая стартапаў, якая у нас фармуецца, была больш якасная, большасць сеткаў анёлаў робяць прескрынінгавы такі камітэт. Гэта вельмі прафесійная, узкая накірунак, калі выбіраюцца эксперты, яны робяць першы адбор. Так, потым due diligence — гэта прафесійныя рэчы, якія робяць юрысты, фінансісты, калі стартап правяраюць просто Ці ён адпавядае ці ён нейкім- адпавядае адпаведным метрыкам. Вось там гэта робіцца першы due dil унутры анёлавай сеткі. То есть у нас такого пакуль няма. Трэба мець вельмі прафесійных экспертаў унутры. Ну і тых, у каго ёсць час на Кого гэта. ёсць час. Гэта вельмі, вы разумееце, што калі мы кажам, напрыклад, ментарства, ну, наша сетка робіць зараз штомесячныя ментарскія сесіі. У нас прыходзяць стартапы, не падаюцца, разглядаюцца заяўкі, вельмі цікавыя працэсы. Гэта там один раз на месяц, але ж ментарскі працэс у Штатах, ён разумеецца крыху по-іншаму. Крыху — это значит, что насамрэч ментар, ён жа інвестор патэнцыйны, ён нічога не ўклаў, ніводнага долара ці рубля, ён можа працаваць гэтым стартапам паўгады да прыняцця рашэння, што я ўкладу 10, 20, 50, хоть колькі-то тысяч долараў. Гэта будзе, прабач, асобная інвестыцыя ці ў сіндыкаце? Не мае значэння, таму што гэта залежыць ад сумы, якую как бы, якая патрэбна самому стартапу. Калі гэта, як мы кажам, pizza money, да, маленечкі такі ўзнёсак, то это может быть там до 40-50 тысячаў, які можа быць аднім анёлам пакрыта. Звычайны чек — гэта 10-20, нічым не адрозніваецца ад нашых беларускіх стартапаў і ад нашых беларускіх анёлаў. У нас тут не шмат часу засталося да перапынку, але хочу запытацца: вось калі мы вернемся да Паўночнай Караліны, вы распавядалі, да, пра такое блізкае супрацоўніцтва універсітэтаў і інвестараў, увогуле бізнеса, так? А можете прывесці прыклад такога яскравага супрацоўніцтва? Магчыма, вам пра нешта вось распавядалі? Ну, Нейкі напрыклад, кейс. Окей. Напрыклад, у них ёсць такая старая фабрычная табачная фабрика, у якой, она вельмі, вельмі старая, у якой зрабілі адзін з лепшых раллі каворкінгаў. І там просто гэта частка вашего каворкінга, за які вы плаціце вельмі малыя грошы, таму што ёсць гранты дзяржавы, якая падтрымлівае гэты каворкінг. І, напрыклад, універсітэцкія лектары і таксама дзяржаўныя там чыноўнікі прыходзяць і працуюць са стартапамі, а яны прапаноўваюць ім розныя праграмы, яны просто ім дапамагаюць распрацаваць бізнес-план, яны просто дзеляцца рознымі з імі ведамі сваімі. Ну, трэба было гэта ведаць просто, ну, сапраўды. Ці гранты, якія атрымалі медычныя стартапы, амаль 2 мільёна долараў, таму што і з equity free, то что кажу, то есть 100% стартапа засталося ў стартапе. Акцыі. Долю не бяруць. Долю не взяли. Цікава. Так. Вось таму што яны засталіся у горадзе, таму што яны прынеслі эканомікі шмат больш, таму што ў іх працуюць, напрыклад, там 300 чалавек. Ну, то бок не мае сэнсу нават, да, браць, бо яны аддадуць потым Яны ну, яшчэ болей. Падаткамі і іншым таксама, так. Ну, гэта цікава, то бок, вось мяне зацікавіў першы кейс, то бок як бы і дзяржава тут таксама супрацоўнічае. Вельмі шчыльна. А у нас я так мне так падаецца, што няма такой аналогіі. Такой аналогіі пакуль няма. Не. Гэта трэба, варта падумаць пра гэта. Зараз нам трэба, яшчэ ёсць у нас час. Можа быць, яшчэ нейкія прыклады вы можете прывесці? Вось тут літаральна 30 секунд у нас засталося да. Няма нічога такога. Ну, Каб бізнес-мадэль распавесці за 30. акселератару, напрыклад. Бізнес-мадэль акселератару, яна вельмі розная может быць, і адзін з hardware, так, такі называем акселератор, у якім які зацікаўлены, каб вы хутчэй адтуль сышлі. Наступны год для вас будзе даражэй. Ім цікавей, эканоміцы будзе лепш, каб вы сышлі і пайшлі працаваць на горад. А колькі ўвогуле? Дзякуй вялікі. Прабачце, Юлі, калі ласка, нам зараз трэба перарвацца на навінавую паўзу. Пасля мы працягнем размаўляць пра тое, які досвед Ніна Лабковіч, выканаўчая дырэктарка Бізнес-анёлаў Беларусі, вось вывела, скажем так, з паездкі ў США. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, пры мікрафоне Раман Усцінаў. Каротка пра асноўныя падзеі. За рэдкім выключэннем жыхары нашай краіны спраўна плацяць падаткі. Пра гэта распавёў міністр па падатках і зборах Сяргей Налівайка. Па яго словах, тых, хто заніжае падатковую базу, у Беларусі менш за 1%. Падатковыя дэкларацыі, якія падаюцца ў электронным выглядзе, сёння аналізуюцца аўтаматычна. Звесткі аб знойдзеных памылках сістэма накіроўвае плацельшчыку. Па словах Налівайкі, за першае паўгоддзе 2019 года накіравана 26 такіх апавяшчэнняў. 96% плацельшчыкаў выправілі памылкі, у суме даплаціўшы ў бюджэт каля 200 мільёнаў рублёў. На саміце СНД ў Ашхабадзе кіраўнік Беларусі выказаў занепакоенасць маштабнымі вайсковымі вучэннямі НАТО. Яны пройдуць увесну 2020 года ў Польшы і краінах Балтыі. Лукашэнка назваў вучэнні, у якіх возьмуць удзел каля 30 тысяч вайскоўцаў, незразумелымі і дадаў, што ў Беларусі ўжо працуюць над рэакцыяй на гэтае вучэнне. У беларускіх аптэках знік аўстрыйскі прэпарат тамаксіфен. Яго сярод іншых прымаюць анкахворыя, піша Тутбай. У міністэрстве аховы здароўя абяцаюць, што пастаўкі аўстрыйскіх лекаў хутка адновяцца. Пакуль жа ракавыя хворыя атрымліваюць украінскі тамаксіфен бясплатна. Украінскі вытворца прэпарату выйграў электронны аўкцыён у Беларусі, абвешчаны міністэрствам здароўя. Пры гэтым пацыент можа прымаць прэпараты і іншых вытворцаў, але за ўласны кошт. Чарговая пастаўка аўстрыйскага тамаксіфена чакаецца ў лістападзе 2019 года. Нобелевскую прэмію міру 2019 года прысудзілі прэм'ер-міністру Эфіопіі. Абі Ахмед Алі стаў лаўрэатам за намаганне па развязанні памежнага канфлікту з суседняй Эрытрэі. Раман Усцінаў, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Зараз у нас праграма «Стартапніца». У гасцях сёння у нас Юлія Нехай, пастаянная госця, і Ніна Лабковіч, выканаўчая дырэктарка сеткі бізнес-анёлаў Беларусі. І мы размаўляем пра тое, як Ніна з'ездзіла ў ЗША па абмене. І перадаю пытанне Юліі. Добра. А я хацела вот спытаць наконт Meredith колледжа, таму што ты ў сваём фейсбуке напісала, што гэта вельмі цікавая ініцыятыва у сэнсе удзела прыватных інвестараў у сістэмы адукацыі. Вось можаш крыху характарызаваць, як яно ўсё працуе? Ну, увогуле, гэта цікава тое, што мы прыйшлі і думалі: ну як так, ну ось чым адрозніваецца, напрыклад, там праграма для жанчын, праграма для мужчын. Па-першае, ён як бы жаночы. Каледж, так? Але ж там таксама вучацца мужчыны, там таксама преподают мужчыны, то есть яны лектары там таксама, але ж они вельмі феміністычныя, калі шчыра. То есть яны настолькі уключаны вось гэтыя все працэсы, яны настолькі мягкія розных. Ну, мы запытывалі, па-першае, яны шмат, разумееце, чым адрозніваецца мужчына ад жанчыны. А калі мы запытывалі, давалі это пытанне, і давалі это пытанне не толькі лектарам, але ж і бізнес-вумен, калі мы іх запытывалі, ці ёсць гэта розніца, у кожнага был свой ответ, адказ. І самы галоўны, такі самы цікавы адказ, які я пачула, гэта было тое, што мы больш эмацыйныя, і мы больш эмацыйныя, і для адной жанчын гэта было мінус, для іншых жанчын гэта было плюс. А для вас вось, в прыватнасці? Я думаю, что гэта залежыць ад сітуацыі насамрэч. І з іншага боку, эмацыйны інтэлект, які ёсць У у жанчын. жанчын, ён больш звычайна высокі, чым у мужчын. Ну, вось гэта адрозніванне, і яны на гэтым як бы будуюць сваю праграму у Meredith College. І мне вельмі спадабалася. Па-першае, у них дастаткова недарагое навучанне. Я вось пісала, наколькі я не памыляюсь, там 37 тысяч даляраў у год, для Амерыцы гэта не шмат. Па-другое, калі вы, скажем так, ну, ёсць у вас нейкія таленты, ці вы просто, ну, такі вельмі добрая вучаніца, то вам 50% закрывае коледж насамрэч. Ці можна, магчыма, выйграць нейкі грант, які б цалкам ну, пакрываў навучанне? Я, наколькі я памятаю, так, афіцыйных грантаў няма. Так, ёсць такая праграма падтрымкі, і самі преподаватели, яны такія, разумееце, яны, гэта як вялікая сям'я. Яны настолькі працуюць face to face, у них настолькі шмат індывідуальных праграм. У них мог быць можа быць клас 8 чалавек, і яны будуць працаваць настолькі шчыльна і настолькі эфектыўна, колькі гэта магчыма. Яны зацікаўлены, у них вельмі шмат замежнікаў вучыцца, вельмі шмат, і Індыя, Пакістан, я памятаю, Кітай вельмі шмат, таму што гэта, ну, сапраўды добрае месца. І такое, разумееце, калі бацькі кудысьці пасылаюць сваіх дзяцей, асабліва дзяўчат, ім трэба мець такую вот упэўненасць, что там будет сейф, там будзе бяспека. І вось гэта такое вось тое, што я адчувала, такое бяспека, месца бяспекі. Не ведаю, а яны ну, сапраўды эфектыўныя, у них вельмі добрыя водзывы, у них вельмі добрыя рэйтынгі. Няма ніякай того, ведаеце, агрэсіўнай феміністычнасці. Мне таксама это вельмі падабалось. Все вельмі разумна і такі рэспект, respectful, да, яны паважаюць, вельмі паважаюць жанчыну, паважаюць бізнес, паважаюць жанчын. І ўвогуле, ведаеце, што work-life balance — гэта адвечная тэма. Просто тут, там, паўсюль. Мы сустракаліся з такімі рознымі жанчынамі, якія маюць просто, які той, што мы называем малы бізнес, сярэдні бізнес, вельмі вялікі бізнес, якія працуюць з не з горадам, нават са штатамі, у них такія кантракты там з мільярдамі даляраў. А вось гэты сям'я, праца, як не звар'яцець, вось гэта просто адвечнае пытанне. А яны Ўсё ж такі вось ты ну, размаўлял з гэтымі жанчынамі, а які-то прыклады ты можаш прывесці, якія цябе найбольш уразілі? Дарэчы, у Ніну самой трое дзяцей. І яна з'ехала з Беларусі на 3 тыдні, пакінула трох дзяцей. Да, і пытанне пра work and life balance, я думаю, ну, таксама для цябе вельмі актуальнае. Разумееце, у нас была одна сустрэча, якая там партнеры, муж і жена. Яны 27, больш за 27 год былі ў бізнесе разам, яны таксама разам і ёсць, ім больш за 60 год. І так атрымалася, што ў гэты дзень мы пачулі нешта падобнае і ад іншай жанчыны. І она казала, што самае галоўнае ў бізнесе, як у жыцці, гэта партнер, якога ты выбереш і за якім ты дальше пойдзеш. Вось, разумееце, дзякуючы майму мужу, які застаўся з трымя дзецьмі, які просто мае цяжкую працу, заняты просто 100%, у меня ёсць магчымасць таксама не думаць пра тое, што там адбываецца, быць спакойнай, адчуваць вось гэтую бяспеку і атрымліваць і больш развівацца прафесійна. Так заўсёды, ну, паўсюль. І вось гэтая вось мысль, што партнеры — гэта самае галоўнае. Калі у тебя ёсць такі партнёр, то все атрымаецца, калі ты Partner in crime, давяраеш. как это называют, Что ты да? кажаш? Partner in crime. Partner in crime, так. Перадаем падзяку вашаму мужу вялікую. Дзякую яшчэ раз ему. Да. А вось можна яшчэ спытаць цябе вось непасрэдна па профілю тваёй дзейнасці? Так. Да, зараз ты работаешь вось у сеткі бізнес-ангелаў. Якія тут былі цікавыя сустрэчы і нейкія незвычайныя інсайды? Вы былі на канферэнцыі, Так. вы былі ў Ведаеце, старэйшай што у сетцы нас, бізнес-анёлаў. 10 чалавек, так, все розныя. Але ж я і Ліда Матвеева, якая сябра нашай рады анёлаў, яна была разам за мной і наша каардынатарка, яна рабіла ўсё магчымае, каб у нас была максімальна там індывідуальная праграма і мы мелі магчымасць атрымаць нейкі там досвед такі цікавы. Вось, так, мы атрымалі запрашэнне на канферэнцыю асацыяцыі бізнеса, асацыяцыя анёлавага капіталу. Просто сказаць, анёл кажа анёлу. Просто яны дзеляцца сваім вопытам, кейсамі, што атрымліваецца, што не атрымліваецца. Мы там былі дастаткова мала часу. Ну, шкада, конечно, але ж там двухдневная праграма. Ведаеце што, калі я туды зайшла, ну, я думала: ну все, я зараз, па-першае, нічога не зразумею. Ну вось гэты синдром самазванкі, яны, он заўсёды просто вылазіць, ты яшчэ ў дзверы не зайшла, ён уже там сядзіць. Вось, і калі мы зайшлі і пачалі слухаць, мы просто разумелі, што все аднолькавае, ну просто аднолькавае, аднолькавыя пытанні, аднолькавыя страхі, аднолькавыя просто працэсы. І тое, што вельмі адрознівае, гэта гатоўнасць дзеліцца інфармацыяй і камунікаваць. Па-другое, у іх з дзяцінства ёсць такі вот прадпрымальніцтва, яно такое прям спачатку, з самого садочку, з Мацёрыя школы. Такія яны. Яны не баяцца памыліцца, разумееце? Ну і казаць пра гэта: так, я памылился. Ведаеце, самы дарагі універсітэт мире — гэта універсітэт венчурных фінансістаў. Таму што яны пакуль інвестуе шмат сваіх грошаў, пакуль они атрымаюць хоць нейкі станоўчы вынік, яны шмат чаго губляюць фінансава, але ж атрымліваюць просто цудоўны вопыт. Вось, і на гэтай канферэнцыі ці ў іншых сустрэчах, якія мы там былі, таксама самай старэйшай асацыяцыя бізнес-анёлаў, яна, калі не памыляюсь, больш за 50 ці 60 год уже працуе. Так, мы там, яны вельмі так шчыра з намі падзяліліся там туламі нейкімі, так, інструментамі, які мы можам скарыстаць. Яны падзяліліся сваімі чэк-лістамі, якімі таксама можна нічога не выдумляць, наце, карыстайцесь, калі ласка. Мы вось гэта вот адкрытасць у інфармацыі, лічбах, вельмі той, што, ну, да этого трэба просто созреть, калі ты уже там не боишься казаць: так, я згубіл там 200 тысяч даляраў, і толькі на сваім восьмым стартапе я нешта зразумел увогуле, что такое венчурное фінансаванне, так, і хто такія стартапы, як іх адрозніваць, ацэньваць, что такія, ёсць такое паняцце, як red flag, чырвоны флаг інвестара. Гэта такія метрыкі, калі вы не будете інвеставаць, укладаць свае грошы ў стартап. Вось, яны прыкладныя тыя самыя, што і ў нас. І Можаш тут, іх і там. пералічыць для Ну, стартапераў, вот калі і тут, і раптам там. глядзяць І нас? тут, і там інвестары ўкладаюць у людзей. То есть ты ведаеш, ёсць такі тэзіс: Team A, idea B. То бок ты ўкладаеш у людзей, за якімі нават ты можаш змяніць гэтую ідэю. Ці хтосьці, можа быць, твои канкуренты могуць, ну, перайдуць уже, гэта ўжо зробяць, але ж з гэтымі людзьмі ты можаш і там і агонь, і ваду, і заўсёды пайсці, піватнуцца ці просто змяніць сваю ідэю, нешта іншае пачаць распрацоўваць. Людзі самае галоўнае. І гэта таксама не навіна ні для каго, давер'е. Вось давер — гэта тое, што павінна быць. Ведаеце, я уже казала, due dil — гэта працэс, калі правяраюць стартап фінансава, юрыдычнага боку. Самы галоўны due dil, які кажуць у Амерыкі, гэта упэўніцца, што мы са стартапам разумеем тое, што мы Адзін маем на аднаго. ўвазе аднолькава. Вось гэта самы галоўны due dil, які павінен рабіць інвестар. Трэцяя рэч, якая: яны вельмі добра і лёгка ідуць на сіндыкаты. То есть то бок яны просто, ты з паўночнай, ты там, з розных штатаў, яны вельмі добра. Але ж з другого боку яны не імкнуцца ісці ў Крэмневую даліну, напрыклад. Па-першае, там дорага. Канкурэнцыя. І ведаеце, яшчэ, калі не памыляюсь, Цезар казаў: лепш быць першым парнем у вёскі, чым другім у горадзе. Вось тое самае прынцып. працуе, такі ж прынцып працуе. Па-першае, там ацэнка стартапа ў Крэмневай даліне, ну, яна зашма, ну, это вельмі дорага, сапраўды. Тыя ж самыя стадіі у нас і ў Паўночнай Караліне, яны будуць вельмі падобны. Я маю на увазе Беларусі. Там это будзе зусім зусім іншыя кошты, зусім, ну, просто на мільёны, што мы просто не можем гэта падняць. Вось гэта аднолькавая, дарэчы, рэч. А вось, прабач, а у сярэднім якая ацэнка ў стартапа для таго, каб я у яго інвесціраваў бізнес-анёл у Севернай Караліне? Гэта было вельмі цікавае пытанне, калі вось мы ездзілі ў Хельсінкі. А што ты маеш на Ну, увазе? ацэнка стартапа колькі? Ну, яна так, ведаеш, ну, яна ж складаецца з розных метрык, тое самае. Не, я Просто разумею, але ж калі, суть у тым, ведаеш, там што ты у не нас можаш прыйсці і казаць: я моя ацэнка 1 мільён, але ж у меня няма ні профіту, нічога такого. Ты не можешь такого там казаць. То есть там ёсць пэўныя метрыкі, з якіх анёлы как бы разумеюць, ці варта укладаць і колькі укладаць, і колькі каштуе гэта. Ну і зараз convertible loan, конвертируемый займ, ён вельмі распаўсюджаны і тут, і там. Дарэчы, они таксама вкладаюць праз конвертируемый займ. І калі ацэнка, она не так ужо і важна на гэтым этапе, я кажу пра вельмі раннія інвестыцыі. Таму, ведаеш, залежыць ад інвестара. Хтосьці, не буду казаць хто, ну, казал: «Ведаеце, у меня цэлы штат есть людзей, які працуюць над ацэнка стартапа, але ж калі я інтуітыўна адчуваю, што гэта будзе тое, я ўкладу, нават калі я бачу гэтыя чырвоныя флагі там у стартапа». Тое самае працуе, калі добрыя людзі вкладаюць. Ніна, а вось ці ёсць у вас парады для беларускіх стартапераў? Ну там давайте, магчыма, топ-3 парады ад вас, зыходзячы з Ох. вашага беларускага, магчыма, вопыта ці паездкі ў ЗША. Ну вось што ім рабіць, каб імі зацікавіліся? Магчыма, у вас есть думкі на гэты конт, хаця б. Ёсць думкі, прям так топ-3 Ну давайте трэба просто, было падумаць. просто Так. думкі. Першае: камунікаваць, не баяцца, не баяцца паказваць, што не зусім все прям гладка і все атрымліваецца. Гэта не так, мы ведаем. А працаваць в стартапе — гэта ўвогуле вельмі цяжкая праца, сапраўды. Ты павінен і грошы падымаць, і за каманду адказваць, і глядзець, каб твои канкуренты тебе не абышлі. Шмат чаго трэба рабіць. І вось гэта вот і камунікаваць, адкрыта камунікаваць, дзеліцца чымсьці. Першае, будаваць давер да сябе і да сваей сервісу, прадукту, быць шчырым з інвестарамі, з кліентамі. Другое: заўсёды правяряць патрэбу свайго кліента. І она можа мяняцца, таму што мяняюцца тэхналогіі, а іншыя інавацыі, канкуренты учора зрабілі тое, што ты думал зрабіць заўтра. І гэта заўсёды трэба працаваць са сваімі кліентамі. Але ж не буду паглыбляцца там в Падрабязнасці. тое, што там робяць стартапы, за інвестараў. І я думаю, што камунікацыя і давер — гэта самае галоўнае. І паказваць, што ты такі ж самы чалавек. Ніхто не чакае, што ты будзеш ідэальным, ніхто не чакае. Я так разумею, што гэта частая памылка беларускіх стартапаў, што яны хочуць паказацца ідэальнымі. Так, это так. І яшчэ што, трэба ўсё ж разумець, што такое стартап, хоць крыху, тое, што называем матчасткай, трэба разумець, што такое чаму ты называешься стартапам, якую інавацыю ты карыстаеш, што ты зрабіў такого цікава, чаму ты. Ведаеце, ёсць такая добра прыгатавалі, да не змаглі падаць. Вось гэта вот, гэта паўсюль ёсць, сапраўды. Амерыканскія стартапы і прадпрымальнікі, яны кажуць: все добра, hard skills вельмі цудоўныя, прадаць не могуць, soft скиллы там, себе паказаць не могуць». Я сижу і молчу, таму што я разумею, что это просто паўсюль. У нас тое самае, у нас вельмі нават я цудоўны чула про тое, што вось soft skills не хапае зараз. Гэта было раней, калі з hard skills, да, былі на першым месцы. Зараз все ж таки трэба камунікаваць. Камунікаваць трэба, не баяцца, просто нават калі вы не Всё, на жаль, распрацавалі. Уже у нас сканчаецца час. Была ў эфіры праграма «Стартапніца», Юлія Няхай, Ніна Лабковіч і Настасія Бойка. Не пераключайцеся. Дзякую.